Каю! Уотершипський узгорок. Здрада. Спартіна! Ёсць нешта? Нічога. З чаго б я й так уцякаць? Тут вельмі небяспечна. Трэба знайсці яе абавязкова. Стараемся, срэбнік. Гэй, сюды, хлопцы! Яна прайшла тут. Срэбнік, вартуй тут. Што ты бачыш у маёй галаве? Калі не вернешся ў змрочнадол да поўні, ажына памрэ. Спартіна! Спартіна! Праверым тут. І ўсё дзеля трускі. Гус думае, яна ўцякае ад яго. І я б уцёк. Спартіна, хутчэй, пакуль у кота другое дыханне не адкрылася. За мной! У мяне ажно дрыжыкі ад страху. Гэта ўсё кот. Значыць, і ты тут, срэбнік. Я да смерці перапужаўся, калі ты знікла. Што здарылася? Прабач, гус. Але я мушу нешта зрабіць. Сярод ночы? Адна? Яна вярталася дамоў. У змрочнадол. Спартіна? Шпіёнка крываўніка. Шпіёнка. Гус, паслухай мяне. Вядзіце яе ў Уотершип. Вайна! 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 Кроў так і кіпіць, адчуваеш, вярбельнік? Так, пане. І трохі стыне. Першая хваля! Нападайце! Гэта толькі трэніроўка, але давайце пастараемся. У змрочнадоле трэніроўкі часта канчаюцца смярцямі, гваздзік. Другая хваля! Спартіна вернецца, і мы даведаемся, дзе арэхава чарада. І тады маё войска знішчыць яе дашчэнту.
Я ад пачатку ведаў, што яна шпіёнка. І не папярэдзіў нас. Ён не вінаваты. Я пагражала яму. Так, мяне заслалі шпіёніць. Заданне было знайсці Уотершып і прывезці сюды войска крываўніка. Але цяпер я не змагу. З чаго б нам табе верыць? У змрочнадоле выжывае той, хто правільна выбраў бок. Веру, што вы пераможаце крываўніка. Гваздзік сказаў мне нешта. Нават баюсь успытаць. Сказаў, што крываўнік б'ецца, каб знішчыць тое, што ненавідзіць, а вы, каб абараніць тое, што любіце. І тады я не змагла зразумець. Цяпер магу. І што табе дапамагло? Вы. Усе вы. І асабліва ты, Гус. Я стаміўся ад хлусні. Срэбнік, зазірні ёй у думкі і скажы нам праўду. Вазьмі мяне за лапу, Гус. Убачым праўду разам. Яна кажа праўду. Калі ты не збіралася нам здрадзіць і вярнуцца ў змрочнадол, то чаму ўцякала? Для таго, каб выратаваць Ажыну. А што з Ажынай? Калі ласка, зразумей, Арэх. Я ведала, што Гваздзік вас папярэдзіць. Я абараняла сябе. І калі я не вярнуся ў змрочнадол да поўні, граніц заб'е Ажыну. Такі мой загад. Гэта сёння. Час яшчэ ёсць. Адпусці мяне, Арэх. Клянуся, я ніколі не выдам Уотершып. Прашу, дазволь выратаваць Ажыну. Я чакаў, што нехта прыйдзе. Спарціна прыслала цябе забіць Ажыну. Адказвай, Граніт. Так. Але я не магу. Я прыйшоў дапамагчы ёй уцячы. З чаго б табе дапамагаць? Калі я быў паранены, яна парушыла закон змрочнадола, каб выратаваць мяне. Я мушу адплаціць. Пусці яго, Гваздзік. Мы спрабавалі ўцячы з моманту, як Спарціна пайшла, але праз варту не праслізнуць. Я вырас у змрочнадоле. Я ведаю дарогу. Давядзецца мне паверыць. Дзеля Ажыны. Ідзіце за мной. Паверылі, як ідыёты. Аднойчы яна шукала нас. Ты зазірнуў у сэрца Спарціны, Гус. А сэрца не хлусіць. Маё хлусіла мне з моманту, як я глянуў на яе. Дарога кахання складаная, але давядзецца па ёй прайсці. Здаецца так. У вас што, каменні ў хвастах? Хутчэй! Хоць павольна, затое пэўна. Не, здаецца, проста павольна. Яны паспеюць да Ажыны. Праўда, Срэбнік? Спадзяюся. У сэнсе, вядома, паспеюць. А мы зладзім свята, каб адзначыць іх вяртанне. Я думала, ты бачыш будучыню. Як Пяток, напрыклад. У мяне трохі па-іншаму. Часам, калі я кагосьці кранаю, то магу ўбачыць яго будучыню. Вось бы і мне карысную здольнасць. Ты добра вышукваеш ягады. А свята не свята без ягад. Калі Кіхар быў тут, мы разам луналі над лесам, шукалі шлях, сачылі за ворагамі. А цяпер... Ты надта строгая да сябе. А ужо хутка ты дапаможаш сябрам, Ханна. Ты нешта ўбачыў?
Я використаю чари? Яни там були? Ні, я нічого не бачив. Я просто ягод пераеў. Мы ніколі не скончым, калі не возьмемся за справу. Змрочна дол ужо недалёка. Далей пайду сама. Сама ты не зможаш выцягнуць гваздзіка і ажыну. Змагу і выцягну. Калі мяне ўбачаць з вамі, мы ўсе будзем у бядзе. Спарціна, Абяцаю, ад усяго сэрца, што не здраджу Уотершипу. Можна мне вярнуцца да цябе, Гус? калі зможаш. Як доўга нам бадзяцца вакол змрочнадола? Столькі, колькі спатрэбіцца. Ты што, не чуў, Гус? Каханне павінна рабіць трусоў мякчэйшымі. Замкні свой рот і глядзі ва ўсе вочы. Па-мойму, ён не чуў. У пакоі важака ёсць сакрэтны выхад. Цудоўна. Так і думаў, што выбрацца будзе няпроста. Там крываўнік з вярбельнікам. Нехта ідзе. Адчуваеш, вярбельнік? Нічога не адчуваю, пане. Мой лёс, ён набліжаецца. А, так, ваш лёс. Пане? Спарціна вярнулася. Яна чакае на паверхні. Я ж казаў, што адчуваю. Хадзем. Прывітаем нашу гераіню. Вось, гэта ваш шанс. Бачыце, кругавы выступ у сцяне. Бачу, вузкі, але прайсці можна. Калі не баіцеся вышыні. Дзякуй, Граніт. Я парушыў сваю салдацкую клятву дзеля ажыны. Разумею твае адчуванні, але правільныя рэчы рабіць трэба. Бывай. Раскажы пра свае прыгоды, дарагая. Раскажы, дзе знайсці арэха і яго чужынцаў. Дзе Граніт? Ён ведае, што я вярнулася. Вось ён! Дзе ажына? Ты... Я не змог, Спарціна. Прабач. Дзякуй зорам. Ты добра зрабіў, Граніт. Ну што, далучышся да нас, Спарціна? І ты, Граніт. Я ведаю, што ты стамілася, Спарціна. Але ўпэўнены, ты разумееш, што мне трэба пачуць тваю справаздачу. А цяпер, дарагая, раскажы мне тое, чаго я так доўга чакаў. Спадзяюся, Арэх зразумеў, што яна шпіёнка. Што будзем рабіць, Гваздзік? Дзе Арэхава нара? Я не дазволю ёй. Даруй, ажына. Не! Што гэта было, Гваздзік? Хіба не відавочна, пане? Ён спрабаваў заткнуць рот Спарціне. Ён у змове з Арэхам і чужынцамі. Гэта праўда, Гваздзік? Гэй, і ажына наверсе. Спускайся! Не! Уцякай! Я б спусціўся, пакуль з Гваздзікам не здарылася непапраўнае. Не чапайце яго! Я спускаюся. Не! Праверьте там. Іхні патруль. Хавайцеся.
Цяпер, Пяток, зубы кіпцюры не дапамогуць. Толькі словы адолець напад, то і змогуць. За словы будучыню прыйдзецца аддаць. Заплаціць сябар, нам застанецца сумаваць. А мы не згубілі форму? Выдатна, Пяток. Мало таго, што твае прароцтвы паўжаюць, цяпер яны яшчэ і небяспечныя. Што гэта значыла? Як нам дапамогуць словы? Мяне больш клапоціць, што сябар заплаціць, а мы будзем сумаваць. Выходзіць, хтосьці з нас загіне? Не ведаю. Ведаю толькі, што крываўнюк ідзе на Уотершип, і мы яго не спынім. Лепш вяртацца, пакуль гэтыя не прачнуліся. А што наконт спарціны? І ажыны? І гваздзіка? Цяпер яны самі па сабе. Калі крываўнік ідзе, нам трэба рыхтавацца. Ну, Спарціна, што наконт арэхавай нары? Гэта Уотершип. Уотершип? Як па-прастацку. Сярод узгорка ў баку, дзе ўстае сонца. Яна схлусіла. Чаму? Нічога не прыпамінаеш, гваздзік. Так, чарада там. Малайчына, Спарціна, малайчына. Выводзьце іх. Пакараць на досвідку. Ты меў рацыю, гваздзік-здраднік. Ты не смей мне нагадваць. О, ніколі, пане, але хіба не дзіўна, як хутка ён пацвердзіў месцазнаходжанне Уотершипа. Ён мог трымацца і далей. Так, ён мог бы. Я думаю, Спарціна гуляе з намі. Дазвольце даказаць. У цябе нюх на інтрыгі, вярбельнік. Рабі, як лічыш патрэбным. О, так, пане, усё зраблю. Я хочу паговорить з вязнямі. Думаю, не варта. Ясно. А цяпер адсунься, Граніт. Помні, я папярэджваў. Гвоздик, Ажина, я паспрабую вас вызваліць. Абяцаю, я не прывяду крываўніка да Уотершипа. Паверьце, калі ласка. О, добра, я табе веру. Варта... Не! Я ж казаў вам, пане. Я здраднікаў за кіламетр чую. Да вязняў яе. Хай памруць разам. Йона! Ты спишь? Яшчэ надта рана для візітаў, мілая. Я ўсю ноч не спала, хвалявалася. А гэта шкодна для страўніка. Калі чараўніца дала мне магію, то сказала, што за чары давядзецца заплаціць. За гульні з тым, чаго мы не разумеем, заўсёды трэба плаціць. Так, але якой будзе цана? Залежыць ад сілы чараў. Чым мацнейшая, тым вышэйшая цана. Я адчуваю ў лапе магію. Яна здаецца магутнай. Можа, яна табе не спатрэбіцца. Я думаю, што спатрэбіцца і хутка. Спадзяюся, у мяне атрымаецца.
Час виконать присуд. Я подумав, пані. Калі мы заб'ем іх, то страцім усіх, хто ведаў, дзе Уотершип. Здраднікі мусять заплаціць. Так, згодны. Але чаму б спачатку не выкарыстаць іх? Мы добра шукалі крываўніка. Вышэй насы. Варта! Гваздзіка вядзіце сюды! З трускамі працягвайце! Адпусці іх, крываўнік. Прашу. Добра. Калі павядзеш маё войска на Уотершип. Чалавек гатовы зрабіць дзіру ў скале. На рашэнне мала часу. Папярэджанне. Зараз загрыміць, як у час буры. Не выжыве ніхто. Добра, я згодны. Але дастань іх адтуль. Сам дастань. Не хачу рызыкаваць салдатамі дзеля здраднікаў. Хутка! Бяжыце! А цяпер, Гваздзік, вядзі мяне на Уотершип. Не, ты не можаш. Не, ён можа. Ён спрактыкаваны здраднік. Адвядзеш нас, праўда, Гваздзік? Так, генерал. Адвяду. Нельга было пакідаць іх арэх. Спарціна, ажына, Гваздзік, яны на нашай адказнасці. Як і ўся Уотершипская чарада, Гус. Я раблю тое, што павінен, абараняю іх. Близится. Зло наближается. Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун Бай». Шчыра дзякуем Станіславу Янукову, Валерыю Мяцельскаму, Мацею Маланцы-Яліне Ваяйковым, сям'і Анфімавых, Яўгену Бараноўскаму, Ігару Тарасу, Паўлы Кацярыне Хівукам, Вячаславічу, Сяргею Еніну, Сяргею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне, Іллі Мірончыку і ўсім фундатарам за падтрымку. Ha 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 ha!